Традыцыі ўжо 15 гадоў. У 2003 годзе пагранічныя войскі і праваслаўная царква заключылі пагадненне аб супрацоўніцтве. З тых часоў штогод 21 лістапада беларускі экзархат і органы пагранічнай службы адзначаюць храмавае свята ў гонар нябеснага заступніка архістратыга Міхаіла. Святочная літургія прайшла ў храме святых воінаў прападобных Александра Перасвета і Андрэя Аслябі на тэрыторыі пагранічнай групы. У набажэнстве ўзялі ўдзел камандаванне і асабовы склад, слухачы цэнтра падрыхтоўкі спецыялістаў пагранкантролю і члены сем'яў военнослужащих. У каждого человека есть свой ангел-хранитель, и также у органов пограничной службы есть свой. Мы приходим сюда, и нас объединяет наши мысли, деяния. Это единство духа. Сегодня праздник в честь нас, воинов-пограничников, нашего покровителя, архистрага Божьего Михаила. Сегодняшний день лично для меня очень значим тем, что я в этом году выпустился с Института пограничной службы и как раз в столетие органов пограничной службы и попал служить в самую лучшую Брестскую краснознаменную пограничную группу имени Феликса Эдмундовича Дзержинского. Свята завершылася пасадкай алеі туй у гонар архістратыга Михаила. Владислав Шарейко, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».